Прывітанне, сябры. Гомельскае выданне «Флагшток» паведамляе пра затрыманне сярод кіраўніцтва на Мозырскім нафтаперапрацоўчым заводзе. У эфіры студыя «Белсат» гэтую гадзіну з вамі Віталь Циганкоў. Пакуль Трамп намагаецца дабіцца ад Пуціна сканчэння вайны, Крэмль нарощвае ваенныя сілы, магчымы для новага этапу агрэсіі. Госць нашага сённяшняга эфіру – знакаміты адвакат і блогер Марк Фейгін. Але хто гэтым разам цэль? Не ведаю. Украіна, Літва, Польша? Спадзяюся, не, але ўсе мы мусім быць гатовыя. Беларусы працягваюць горача абмяркоўваць абещаны прыезд пакістанцаў у краіну. А каго на самой справе могуць замяніць усходнія мігранты? Могу дакладна казаць, яны цяпер моляцца, каб толькі гэтых пакістанцаў не з'явілася ў іх. Бо яны проста не ведаюць, што рабіць. У каардынацыйнай рады будзе новы старшыня замест зніклай Анжэлікі Мельнікавай. Ужо з'явіліся першыя кандыдаты. Это добрый момент, каб аднавіцца і выбраць чалавека, які б працаваў, магчыма, нават больш з самой структурай і з усімі дэлегатамі, чым на знешнюю аўдыторыю. Што ж, ну а цяпер да першай тэмы нашага эфіру. Уладзімір Зяленскі адрынуў прапанаванае Пуціным трохдзённае замірэнне на дні святкавання перамогі ў Другой сусветнай вайне. Украінскі лідар настойвае, Кіеў гатовы да поўнага спынення агню тэрмінам на 30 дзён і болей. Менавіта такую прапанову Пуціну раней выставілі перамоўцы ад ЗША, аднак адказу з Крымля так і не прыйшло. Падрабязней Александр Баразенко. Падчас выступу ў аўторак на форуме Трохмор'я ў Варшаве Уладзімір Зяленскі заявіў, нібыта ўлетку Расія пад прыкрыццём вучэнняў можа рыхтаваць штосьці ў Беларусі. Пад прыкрыццём вучэнняў дакладна так пачынаюцца іхныя новыя атакі. Але хто гэтым разам цэль? Не ведаю. Украіна, Літва, Польша? Спадзяюся, не, але ўсе мы мусім быць гатовыя. З чаго украінскі прэзідэнт робіць такія высновы, пазней у эфіры Дэлфі растлумачыў дарадца кіраўніка офісу Зеленскага. Беларусь, мы уже это не раз обсуждали, не является самостоятельным с точки зрения внешней политики государством. Россия рассматривает Беларусь как плацдарменное решение для атаки на другие территории. Тем более, вы знаете, там есть очень для России важная территория под названием коридор Сувалский, да, который необходим ей. Плюс она хочет иметь больше доступа не только к Калининградской области, но и к Балтийской акватории, самостоятельного доступа, не предоставленного юридически странами правообладателями. Да. Супольныя расійска-беларускія вучэнні і сапраўды маюць адбыцца на тэрыторыі нашай краіны. Захад 2025 анансуюцца як самыя маштабныя трэнаванні, але правядуць іх у верасні. Што праўда, актывізацыю расійскіх войскаў у Беларусі адзначаюць ужо цяпер. Гэтак выданне «Флагшток» са спасылкаю на жыхароў Гомельшчыны паведаміла, што вайсковую тэхніку і салдатаў усё часцей бачаць у зоне вайсковай базы ў Зябраўцы. Затэнтаваныя камазы маюць на бартах лацінскую літару «В». Жаўнеры ж адзначаныя белым скотчам. Акурат такім чынам пазначаюць сваіх байцоў падчас выканання баявых заданняў. База стратэгічнай авіяцыі ў Зябраўцы ў пачатку паўнамаштабнага ўварвання акурат была плацдармам для запускаў ракетаў па ўкраіне. Працягваецца і супраца дыктатараў у вайскова-тэхнічным падтрыманні. Гэтак падчас сустрэчы Лукашэнкі і Пуціна ў Валгаградзе на гэтым тыдні кіраўнік Крамля агучыў ідэю пабудовы заводу для вытворчасці беспілотнікаў на тэрыторыі Беларусі. Сёлета ў пачатку сакавіка з такой прапановай звярнуўся намеснік кіраўніка адміністрацыі Пуціна Максім Арэшкін. Маўляў, гэта паспрыяе ўмацаванню суверэнітэту краіны і эканамічнаму росту. Тады Лукашенко сціпла, але пагадзіўся. Мы готовы на то, чтобы построить завод. Меркавана завод будзе выпускаць да 100 тысяч беспілотнікаў на год. Паводле інфармацыі Белполу, каля 300 беларускіх прадпрыемстваў цяпер вырабляюць зброю і дэталі для расійскага ВПК. Александр Баразенко, Белсат. Ну а зараз да нашага эфіра далучаецца вядомы юрыст і журналіст Марк Фейгін. Марк, добры дзень, дзякуй, што далучыліся да студыі Белсат.
Рад приветствовать всех зрителей Белсат. Ну, в общем, нашел время, да. Всегда рад. Дзякуй, я скажу адразу нашым гледачам, што Марк цудоўна разумее беларускую мову, паколькі мае беларускія карані і нейкі час праводзіў у Беларусі, так што з гэтым няма ніякіх праблемаў. Ну і перайдзем да першага пытання. Вось то, што мы пачулі гэту ўжо славутую фразу прэзідэнта Зеленскага. Па-вашаму, ну, лішні раз можна такое сказаць, і гэта не будзе лішнім, што ад Беларусі ідзе пагроза, ці сапраўды нешта змянілася і, можа быць, Зеленскі мае нейкую інфармацыю, якая дае падставы меркаваць, што гэта пагроза, ну, не проста гіпотетычная, а стала больш рэальнай апошнім часам? Вы понимаете, даже если бы этой угрозы бы не было, если бы не было для нее оснований, все равно мы говорим прямо, что в нынешнем виде Белоруссия – это оккупированная страна. То есть можно ли допустить, что Москва строит планы через Беларусь новые атаки на Украину? Конечно, конечно, строит. Может ли эти учения, которые проводят сейчас совместно, они, кстати, с разной периодичностью проходят в Беларуси с участием российских войск, ну, главным участием российских войск, иметь своей целью отработку каких-то, собственно говоря, планов по вторжению в Украину? Ну, конечно, а почему нет? А почему нет? Такое уже мы видели, такое уже было. Какие-то вещи дипломатические используются Зеленский на предупреждение, что имейте в виду, что мы вот как бы всегда готовы к подобному ходу событий, к подобному развитию. И такие заявления упреждающие, они тоже играют свою политическую, а отчасти иногда и военную роль, политико-военную, если хотите. Поэтому говорить о конкретных угрозах, понимаете, о них можно говорить все 3 года, с момента, как война началась. И это все будет иметь под собой основание. Изменилась ли ситуация сейчас в более критическую сторону? Я судить не берусь, я думаю, что да, какие-то признаки этого есть в связи с тем, что Москва все-таки не отказывается от планов продолжения войны, что очевидно, поскольку все ее предложения по прекращению огня фейковые, они не настоящие, они притворные. Планирует наступление, это тоже никуда не снимается, не отменяется, ни на Харьковском направлении, ни на Запорожском, а может быть, планы строятся и атаки с запада, то есть имеется в виду с севера, точнее, с Беларуси на Украину и в Киевской области, на Волыни и так далее, не отменяются. И мы не видим, что ситуация в целом политическая способствует деэскалации. Этого тоже нет. Вот. И я хочу сказать, что все последние даже год или полтора в связи с размещением ядерного оружия на территории Беларуси, агрессивные заявления в адрес НАТО и так далее, мы можем считать, что усугубление есть. Если большое наступление начнется, и если оно будет складываться для Украины неблагоприятно, допустить, что с территории Беларуси российские войска начнут новое вторжение на территорию Украины, очень даже можно. Главным препятствием, извините, просто главным препятствием вовлечения Беларуси в войну является сам Лукашенко. Вот в этом парадокс, понимаете? И скорее только он, по сути, главное препятствие. Почему? Потому что Лукашенко ясно отдает себе отчет за последствия того, что может произойти. Для Путина это слишком далеко и менее опасно, а для Лукашенко это имеет реальную угрозу и реальную опасность. Ну вот про это я хотел вас спытаць, што Лукашенко разумее, што удзел беларускіх войскаў з тэрыторыі Беларусі вайне гэта для яго безумоўная палітычная смерць, это не падтрымліваецца беларускім грамадствам, это для него панясе такія наступствы, але ці, ну, калі аналітыкі адны кажуць пра гэта, другія канстатуюць, што можа быць у яго ўжо ніхто не спытаецца. Па-вашаму, сітуацыя так выглядае? Вы знаете, ситуация в эту сторону развивается. Там место Лукашенко, оно номинальное в существе решения главных вопросов. Не тем, что он занимается, да, в Беларуси как хозяйственный руководитель или какой-то иной, а стратегические военные вопросы, они определяются не Лукашенко, они определяются в Кремле. И Лукашенко нет места для маневра. Знаете, я часто слышу про разговор о том, что Лукашенко, он такой хитрый, он такой плут, что вот он и с Пекином договорился и создает баланс влияния Москвы на Беларусь наряду с Пекином, что он вот даже никогда не оставлял надежды с Европой договориться, сманеврировать вот так, да. На самом деле этого ничего, конечно, нету. Вот. Москва фактор Лукашенко все равно учитывает, потому что, а на кого сейчас менять? Если бы была возможность безболезненно, быстро заменить Лукашенко на какую-то лояльную фигуру, они бы это сделали.
Но просто они не хотят страгивать ситуацию, пока не разберутся со всей ситуацией в целом. В Украине, прежде всего. С войной в Украине – это главный вопрос. Потом они, Лукашенко, с неизбежностью займутся, им нужно выгладить ситуацию, чтобы все было ровно предельно. У Лукашенко несколько другие планы и другие виды на будущее. Они связаны, я думаю, прежде всего с его сыном Николаем, да, это Коленькой. Вообще с сохранением династии Лукашенко у власти в Беларуси, несомненно. Он и не намеревается никуда уходить, а по наследству эту власть оставить. По-моему, он плохо это скрывает, по-моему, это очевидно. Вот. А у Москвы могут быть совершенно другие на это планы. И война и вовлечение в нее с Украиной, Беларуси является инструментом, в том числе, избавления от Лукашенко для Москвы, вы понимаете? Если они вовлекут Беларусь в войну, то это способ избавиться от Лукашенко тоже. Вот это очень важно. И мне кажется, Лукашенко это понимает. Сам Лукашенко это понимает, потому что он в какой-то момент станет ненужным элементом во всей этой конструкции. І таму будзе да апошняга извівацца там ці лезцю ці як-небудзь па-іншаму, но все-таки добиваться, каб гэтага уцягвання Беларусі вайну не было непасрэднага. Безумоўна, это его асноўная стратегія. Так? Але давайте паговорым пра Амерыку. Наколькі зараз вось в Киеве, но с асцярожным аптымізмам ці з якім ставяцца да пэўнай перамены ў пазіцыі Вашынгтона, США, калі так был націск на Украіну, то цяпер, ну, нібыта хаця бы ў рыторыцы ўжо праяўляецца нейкі націск на Расію, пагроза санкцыяў. Наколькі это ў Киеве ацэньваеце, сапраўды ёсць спадзяванне, што, можа быць, США все-таки стануць на бок Украіны, ці вы лічыце, што гэта занадты аптымізм? Вы знаете, это последнее такое изменение, ну, может быть, оно не такое существенное, будем прямо говорить, потому что какие-то вещи не изменились. Вот я что-то не увидел, чтобы Трамп и его администрация выполнили свой ультиматум. То он был до 20 апреля, до Пасхи празднования, то потом до конца апреля, сейчас уже наступил май. Но тем не менее, в целом говорят, что это связано с давлением или, там сказать, разговорами, которые вели с президентом Трампом, в том числе и в Ватикане, союзники Украины, прежде всего главная ее Франция в Европе, в лице президента Макрона и отчасти, естественно, премьер-министр Великобритании Стармер. Вот, Кир Стармер. С этим связывают как бы изменение этой позиции. Есть еще один фактор, который, может быть, пока еще не до конца дооценен. Вы понимаете, у Трампа мало достижений. К 100 дням его президентства мало достижений. И общественное мнение внутри США, оно все больше склоняется к тому, что явно свои обещания Трамп выполняет плохо. Оно склоняется. Это, кстати, может иметь прямой результат. Это не абстрактное, знаете, нравится, не нравится. А на самом деле, через 1,5 года состоятся промежуточные выборы в Конгресс США, в Нижнюю палату, палату представителей, и результат может разочаровать Трампа. Допустим, если там большинство возьмут демократы, Трамп прекрасно осознает, он это уже проходил, когда был 45-м президентом, через один срок до Байдена, да, может начаться процедура импичмента. Она может и не привести к импичменту за оставшиеся там к тому моменту 2,5 года президентства Трампа, чуть меньше даже 2,5 лет, но поскольку его на первом сроке тоже пытались подвергнуть процедуре импичмента, но это явно будет понижать его рейтинг и возможности его как президента для осуществления реформ, которые он декларировал в период предвыборной кампании. Он этого опасается, и поэтому для него важно, чтобы не раздражать это мнение до конца. Ну, конечно, приоритет там имеет внутренняя политика, но и внешние вопросы, которые проседают в реализации Трампом, это не только Украина, кстати сказать, а Ближний Восток это что? Большое достижение то, что он отказался от одобрения ударов по Ирану, кстати, союзнику Москвы. Тут тоже, знаете, мостик перекидывается. А может быть, это Москва так повлияла на то, что ядерная программа Ирана продолжается, и, вообще-то говоря, позитивных результатов не видно. А Иран союзник Москвы. А с Москвой ведут переговоры его спецпосланники, ну, в лице Виткофа, например. Так, Марк, то есть много вопросов. Можем всю международную политику, на жаль, не можем закрануть в нашей размове. Апошняе пытанне может быть больше про менавіта украинское грамадство. Ясно, что любое замирение, як бы оно не было досягнуто, это будет выником некого компромиссу и не будет задовольнять все баки, и в тем лику украинское грамадство. Мы бачим социологию, мы бачим, як яна меняется, как украинцы все больше схиляются до некого варианта замирения. Наколькі, по-вашему, украинцы будут готовы принять, но той не идеальный вариант, який, может быть, удастся досягнуть? Так, а все заключается, собственно, каким будет содержание этого компромисса, понимаете, только в этом. Украина
Точно можно сказать, какой компромисс не примет общественное мнение в Украине. Точно он не примет признание территорий, которые Москва оккупировала, юридического признания российскими. Это вот точно общественное мнение не примет. И прежде всего болезненный вопрос именно Крыма. Ну, это и удельный вес крымских татар, и вообще как бы Крым был стартовой точкой и так далее. Поэтому здесь, наверное, компромисса быть не может. Я думаю, что общественное мнение не примет добровольное оставление каких-то частей территории Херсонской, Запорожской, Донецкой и Луганской областей, которые еще не оккупированы Россией, а как бы находятся под контролем вооруженных сил Украины, центрального правительства. Общественное мнение не примет добровольно, без боя оставление Херсона или правого берега. Точно этого не примет. Так же, как я считаю, общественное мнение в Украине, несмотря на усталость от войны и раздражения, не примет ограничение суверенитета Украины, оставшейся после этих мирных соглашений, там, ограничение армии до 50 тысяч, то, что было в якобы там принятых Стамбульских соглашениях, конечно, да? Ограничение государственного в части языка, национального строительства и еще чего-то. Этого точно Украина не примет. Главная уступка – это территориальная уступка. Те оккупированные территории Россией могут быть де-факто признаны оккупированными, и Украина откажется их военным путем деоккупировать. Ну, во всяком случае, в обозримое время. Даже от НАТО готовы уже отказаться, понимаете? Ну, а что, насильно мил не будешь? Соединенные Штаты и ряд союзников, в общем, не готовы, вопреки мнению Москвы, принимать Украину в НАТО. Ну, что ж теперь поделаешь? Общественное мнение в Украине с этим может смириться, если будет что-то взамен. Понимаете, это взамен, это гарантия безопасности. Но посмотрим, как будет развиваться ситуация. Пока я не вижу со стороны Москвы готовности к компромиссам. Что уж там говорить про Украину. Дякую вялікі, Марк. Гостем нашага эфіру быў вядомы юрыст і журналіст Марк Фейгін. Ну, а зараз да наступнай тэмы. Тэма, якая вельмі актыўна турбавала беларусаў вось ужо некалькі тыдняў. Вічэцкая міліцыя сабрала мігрантаў-таксістаў, каб папярэдзіць іх. Альбо прытрымлівайцеся правілаў, альбо дэпартацыя. Так улады нібыта паказваюць беларусам: мігрантам няма чаго баяцца, яны ў нас будуць пад жорсткім кантролем. Не тое, што в Еўропе і Расіі. І пакуль незадаволеных будучым наплывам пакістанскіх блогераў взялі пад кантроль, хвалю ксенафобіі працягваюць разганяць рускаміраўскія блогеры, такія як Вольга Бондарева. У тэме разбіраўся Антон Бяздольны. Они к нам не жить едут, а целевое рабочее место получить на определенное время, отработать, получить денежку и улететь. Ужо некалькі тыдняў прапагандысты гістарычна спрабуюць растлумачыць беларусам, што ж Лукашенко меў на ўвазе, калі агучыў ідэю прывесці ў краіну сотні тысячаў мігрантаў. Да незадаволенасці насельніцтва новай міграцыйнай палітыкай рэжым яўна аказаўся не гатовы. Если у нас кто-то боится иностранцев, ну, надо работать за троих. И мы в ближайшие 10-15 лет вообще не будем говорить о дефиците трудовых ресурсов. Пры гэтым улады ўжо не хаваюць катастрафічнага дэфіцыту працаўнікоў і адкрыта шукаюць з яго выйсцем. Лукашенко абвінавачвае ў праблемах палітычных уцекачоў і ставіць чыноўнікам задачы давесці долю іншаземцаў да 10% ад усіх працоўных. У абсалютных лічбах гэта каля 400 тысяч асобаў. Я страшуся, для беларускіх чыноўнікаў наступаюць вельмі цяжкія часы. Я думаю, яны вось нават магу дакладна казаць, яны цяпер моляцца, каб толькі гэтых пакістанцаў не з'явілася ў іх. Бо яны проста не ведаюць, што рабіць. Но вось я кажу, Беларусь абсалютна не падрыхтавана да гэтага. І прапаганда і чыноўнікі супакойваюць насельніцтва тым, што мігрантаў будуць завозіць цэнтралізавана пад патрэбы канкрэтных прадпрыемстваў. Наши пакистанские друзья пообещали нам помочь специалистами в текстильной промышленности, направив их для работы, в том числе и в Барановиче. Глядзім вакансіі баранавіцкай швейнай фабрыкі. Шукаюць сотню працаўнікоў з гакам, 99 з іх аператары швейнага абсталявання. Максімальны заробак 1800 рублёў да адліку падаткаў. Пры цяперашнім курсе каля $600. З бонусаў пакой у інтэрнаце. Калі тыя ж пакістанцы паглядзяць шчыльна, што з Беларусі ніяк Еўропу ў еўразвяз не выехаць, што гэта краіна, дзе сапраўды людзі жывуць не нашмат багатча, чым людзі ў Пакістане, ніякага інтарэса да дадзенай цудоўнай ідэі не будзе.
Аднак лёгкая прамысловасць у Беларусі далёка не рэкардсмен у нястачы кадраў. Калі верыць Мінпрацы, найбольш у краіне не стае кіроўцаў, будаўнікоў, трактарыстаў, слесараў, малодшага медычнага персаналу. Пра тое, як мясцовыя ўлады вырашаюць гэтую праблему, ўжо распавядаюць рэгіянальныя прапагандысцкія ресурсы. Мы тут в первую очередь, чтобы работать. Я еще раз отмечу, тут очень красиво, а главное безопасно. Нам с коллегой очень нравится местная атмосфера. Пакуль што нігерыйцы-будаўнікі ў Бабруйску ды слесары на МТЗ адзінкавыя прыклады. Аднак журналісты рэформу заўважылі рэкламу нігерыйскага турагентства, у якім для працы ў Беларусі шукаюць сур'ёзна настроеных кіроўцаў, будаўнікоў і прыбіральнікаў. Абяцаюць ад 600 до 1200 долараў, бясплатную медычную страхоўку і візу за 3 дні. Нет, я думаю, что это просто вось такая бюрократычная уловка МЗС, які, в принципе, працуе на гаспадарчым напрамку, ім то трэба трактары прадаваць, ці вось зараз шукаць працоўную сілу. Яны просто адпісваюцца, паказваючы, што яны працуюць. Досвед некаторых краінаў паказвае, мігранты гатовыя працаваць за адносна невялікія грошы. У эканамічна блізкай да Беларусі Грузіі працаўнікі з Пакістану ахвотна ўладкоўваюцца кур'ерамі, кіроўцамі ды будаўнікамі. Мясцовае выданне «Сава» высветліла, што іхнія заробкі не нашмат адрозніваюцца ад тых, што прапаноўваюць у Беларусі. 300 это уже хорошо, 500 это потрясающе. Очень многие из них в силу того, что живут такими по 10-15 человек в помещениях, это вполне устраивает их и хватает и на жизнь, и на то, чтобы отсылать деньги. Пры гэтым Грузія не мае праграмаў прывозу мігрантаў. Са словаў Філіпа Царэтэля, тыя ж пакістанцы прыязджаюць праз турыстычныя візы, якія не так проста атрымаць, падаюцца на ўцякацкі статус і працуюць нелегальна. Магчымасць дапамагчы сям'і некалькімі сотнямі долараў перасільвае негатыўнае стаўленне ад мясцовых і рызыку дэпартацыі. Если их не депортируют, то обычно, они пытаются получить европейские документы, какие-то визы, разрешение на работу и переезжать в ЕС. Но это не скажем, что это вот прям массово и так далее. По большей части, да, они оседают здесь и пока еще существует вот на сфере услуг. Гэткага прынцыпу міграцыйнай палітыкі апошнія дзесяцігоддзі прытрымліваліся ў Расіі. Там з пачатку 2000-х таксама змяншалі нястачу нізкакваліфікаваных рабочых мігрантамі з сярэдняй Азіі. Пры гэтым ніякіх праграмаў інтэграцыі не існавала, а з ксенафобскімі настроямі ў грамадстве ніхто не змагаўся. А ну-ка, давай-ка, давай отсюда, Россия для русских, Москва для москвичей. З пачаткам поўнамаштабнай вайны і асабліва пасля леташняга тэракту ў Крокус-Сіці-холе расійскія ўлады пачалі маштабную антымігранцкую кампанію. Па рэгіёнах здзяйсняюцца рэйды сілавікоў ды масавыя дэпартацыі, а з красавіка пачаў дзеяць закон, што забараняе прымаць у школы дзяцей мігрантаў без здачы тэсту па расійскай мове. І насельніцтва захада ўладаў падтрымлівае. Необходимо сплотиться вокруг вождя, вокруг флага. И вся эта триада самодержавия, православия, народности, она конечно, подразумевает наличие внутреннего врага. Этим внутренним врагом до этого были мусульмане, украинцы, либералы. Сейчас давайте сделаем мигрантов, потому что они наиболее подходят к понятию другого. Адэпты расійскага свету ў Беларусі актыўна прасоўваюць наратывы з Расіі. У тэлеграм-канале даносчыцы Вольгі Бондаравай можна адшукаць 300 публікацыяў з негатыўнай інфармацыяй пра мігрантаў. У асноўным перапосты з маргінальных расійскіх паблікаў, але часам аўтарка выказвае і ўласнае меркаванне. Одновременно с истреблением института семьи, что влечет за собой неуклонное падение рождаемости, замещение коренного населения страны недоразвитыми мигрантами с чуждым менталитетом и стадными инстинктами, и якобы в качестве рабочей силы. Пакідае гэткія допісы Бондарава нават пасля гісторыі з арыштам каментатараў тэмы лукашэнкаўскіх пакістанцаў і пагрозамі з боку сілавікоў крымінальнаю адказнасцю. Антон Бяздольны, Белсат. А зараз моя аўтарская рубрика «Табула раса». Ведаеце, нередка, калі з'яўляюцца чарговыя паведамленні пра вызваленне палітвязняў ці пра нейкія таемныя кансультацыі афіцыйнага Менску з заходнімі эмісарамі, неабыякавыя людзі задаюцца пытаннем: а ці не можа Лукашенко пераабуцца ў палёце, змяніць сваю палітычную арыентацыю, сваю прарасійскую замежную палітыку? Кароткі адказ – не. І рэч, конечно, не ў нейкіх цвёрдых каштоўнасна-палітычных прынцыпах гэтага чалавека. Ён цягам сваёй біяграфіі неаднойчы даказваў, што, калі яму гэта выгадна, можа ігнараваць любыя прынцыпы. Рэч у тым, што пры тым узроўні залежнасці ад Расіі, якую Лукашенко сам сабе ўтвараў доўгімі гадамі ўласнай палітыкай,
А асабліва глыбокую яму ён трапіў пасля жніўня 2020 году, калі толькі ў Маскве хавалася выратаванне для ягонай улады. То рэальна пераабуцца ён ужо не мае магчымасці, нават калі б меў раптам такое жаданне. Тут шэраг эканамічных, палітычных, кадравых, ідэалагічных і нават псіхалагічных прычынаў. Па-першае, эканоміка Беларусі сёння рэкордна глыбока інтэграваная з Расіяй, куды ідзе прыкладна 65% беларускага экспарту, а яшчэ больш праз Расію далей на ўсход у Кітай і Казахстан, якія разам з Расіяй уваходзяць пяцёрку галоўных гандлёвых партнёраў Беларусі. Па-другое, Захад не давярае Лукашэнку, а любы рэальны паварот запатрабуе саступак, якія падрываюць, ставяць пад пагрозу асновы ягонай улады. Гэта вызваленне палізняволеных, правядзенне свабодных выбараў, незалежная прэса. Па-трэцяе, любы намёк на празаходні паварот невыгадны для атачэння Лукашэнкі, якое складаецца з сілавікоў, якіх на Захадзе чакае толькі Гаага, і алігархаў, якім зусім не патрэбны празрысты і канкурэнтны бізнес. Ёсць і па-чацвёртае, па-пятае, але галоўнае, што і все ранейшыя гульні Лукашэнкі з Захадам, як я перакананы, былі не сапраўдным перабываннем, а толькі тактычнымі крокамі, каб падвысіць сваю каштоўнасць перад Масквой. Плаціце мне больш, а то я ўцеку на Захад, як бы казаў Лукашенко. Не ўцячэш, адказвала Масква і яшчэ мацней заціскала абцугі. І калі сёння ўявіць, што Лукашенко раптам рэальна захоча вырвацца з гэтых абцугоў, і тады паміж менскім і маскоўным рэжымам раптам здарыцца сапраўдны канфлікт, які дойдзе да таго, што Пуцін дасылае войскі ў Беларусь, так я мадэлюю даволі фантастычную сітуацыю, і Лукашенко заклікае весь свет аб дапамозе, то яму, дыктатару, які забіваў уласных грамадзянаў падчас пратэстаў, за якога сотні тысячаў людзей за некалькі гадоў вымушаны былі ўцякаць з краіны, які даў тэрыторыю сваёй дзяржавы для маршу расійскіх войскаў на Кіеў, яму ніхто не дапаможа. Лукашенко гэта разумее і таму не рыпаецца. Узорна выконвае вызначаную яму ролю васала. І максімум фронды, якой ён можа себе дазволіць, гэта рызыкнуць не надзяваць георгіевскую стужку і гэтак праявіць сваю самастойнасць. Што ж, да іншай тэмы. Беларускія і расійскія спецслужбы ўсё больш актыўна працуюць супраць беларусаў у Літве, арганізоўваючы розныя правакацыі, імкнучыся сутыкнуць дзве нацыі. Дэпартамент дзяржаўнай бяспекі Літвы падсумаваў паказанні літоўцаў, беларусаў, расейцаў да ўкраінцаў, якіх у соцсетках вербавалі на выкананне розных заданняў. Юлія Цельпук працягне. З нецярплівасцю чакаем новага кліпу Томі Кэша, эстонскага спевака, вядомага сваімі сюррэалістычнымі і правакацыйнымі відэаматэрыяламі, і сёлетняга прадстаўніка краіны на Еўрабачанні. На здыманне ў масоўку нібыта набіралі толькі беларусаў, не старэйшых за 23 гады. Вось толькі не ў Эстонii, а ў Літве, і не праз кастынг, а праз рассылку ў Тэлеграме. Если найдешь таких ребят, белорусов, студентов, например, то заплачу за их поиск. Суть работы – побыть в массовке видеоклипа. Оплата 300 евро. Просто белорусов-студентов найду. Да, 2 парня и девочка. Привет. Не откликнулся никто. Вообще, можем поднять стоимость. Режиссер сказал так: им 700 евро за час участия в массовке. Тебе 350 евро за подбор. Тут люди интересуются, что за клип такой, что за него по 700 евро платят. Томми Кэш, пускай посмотрит, кто это. Его клипы миллионы долларов зарабатывают. Вам радоваться надо, что столько готовы предложить. А почему белорусов именно надо? Режиссер из Белоруссии. Один человек заинтересовался. Дать ему контакт? Да, надо побыстрее. Через 2 дня заканчивают снимать клип. За быстроту накину тебе еще 30 евро. Дзеля цікавасці з агентам скантактаваўся студэнт Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту Кірыл Кондрыкаў. Вместо встречи была парковка. И непонятно, то есть как бы где она, что она. Вот буквально вот, наверное, через минут 5 переписки я уже точно удостоверился, что это что-то из разряда фантастики. Я думал, что вот будет какой-то танец, какой-то вот что-нибудь, какой-то вот такая штука, которую потом запихнуть в какой-нибудь там ОНТ, то есть как бы что-то там
Акурат не так даўно лукашэнкаўскія прапагандысты гэткім чынам падлавілі палітэмігрантаў. На гэтых кадрах працаўнік ОМТ Александраў выдае за інтэрв'ю запісы, зробленыя значна раней падманам. За участие в съемках вам переводили деньги? И о какой сумме идет речь? Да, 100 евро было. 300 евро, насколько я помню точно. Арганізатары здымкаў няіснага кліпу Томі Кэша рыхтавалі для маладых людзей іншы сцэнар, які апісаў напярэдадні дэпартамент дзяржаўнай бяспекі Літвы. Завабленыя прапановаю працы маладыя беларусы пагаджаюцца прыехаць ва ўмоўленае месца, дзе, згодна з планам арганізатараў нападу, іх павінныя былі збіць. Паводле інфармацыі ДДБ, адначасова замоўнікі звязваліся з патэнцыйнымі выканаўцамі, перадавалі ім звесткі аб знешнасці беларусаў, месцы і часе сустрэчы, а таксама падрабязныя інструкцыі ў ажыццяўленні гвалтоўных дзеянняў. Выканаўцаў падбухторвалі здымаць напады на беларусаў для справаздачнасці. Цалкам магчыма, што такія кадры трапілі б у наступны пастановачны фільм прапагандыстаў пра нібыта варожую Літву. Каго замоўцы рыхтуюць на ролю ахвяры? Люди, которые ожидают беженства. Люди на ВНЖ. У них нету постоянного места на жительство, и за счет именно в Литве, за счет своих каких-то внутренних трудностей, как правило, у них не всегда бывают деньги у обычных рядовых активистов и студентов в том числе. Паводле дэпартаменту дзяржбяспекі Літвы інфармацыйна-псіхалагічная аперацыя службаў выведкі Расіі і Беларусі распачалася ў 2023 годзе. Мэта распаліць этнічнае напружанне паміж грамадствам Літвы і новай беларускай дыяспарай. Варожыя выведслужбы спрабуюць прымусіць беларускую дыяспару адчуваць сябе небяспечна ў Літве. Таксама робіцца спроба сфармаваць вобраз Літвы як ксенафобнай дзяржавы. Яшчэ адная мэта раз'яднаць беларусаў за мяжою, каб не збіраліся, не святкавалі, не дапамагалі адно адному. Один из тезисов, который идет пропаганда, о том, что мы готовы простить всех, но не будем готовы простить тех, кто помогает объединяться белорусам. Помогает белорусам сохранять свою силу и свою стойкость, и чтобы люди себя чувствовали в безопасности. Летась лукашэнкаўскія сілавікі настойліва запрашалі палітыўцікачоў вяртацца дадому і папрасіць прабачэння за палітычныя погляды. Паралельна невядомыя учынялі напады на шэраг беларускіх установаў у Літве. Гэтак у творчай прасторы Кропка ў цэнтры Вільні разбілі шыбы, а на фасадзе чырвоную фарбою напісалі: На літоўскай з памылкамі, што вяртайцеся да хаты, беларускія свінні. У жніўні абразлівы надпіс на адрас Святланы Ціханаўскай з'явіўся на будынку Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Яшчэ праз месяц з пнеўматычнай зброі абстралялі вокны памяшкання беларускага прыходу Канстанцінопольскага патрыархату. Надпіс «Беларусам, паразітам тут не месца» пакінулі на ўездзе да будынку валанцёрскай арганізацыі «Дапамога». Яе дырэктарка кажа, паблізу не было камераў, што зафіксавалі б выканаўцу. Там рядом у нас гаражи, и человек просто убежал и спрятался. Как мы сейчас понимаем, что это, конечно, не провокатор, что это человек, которому просто дали денег, ему просто надо было написать быстро запись. Полиция ответила, что нет возможности заниматься за отсутствием доказательств, скажем так. Дело не стали продолжать. Але ёсць справы, у якіх выканаўца зафіксаваныя на камеру і вядзецца правяранне. У паліцыю трапілі заявы паводле фактаў графіці на фасадзе ды падпалу дзвярэй у беларускім доме і акту вандалізму на магіле памерлага беларускага добраахвотніка Александра Царука. А на гэтых фота надпісы «Вільня наша» на вітальнай браме літоўскай сталіцы і на адным з будынкаў у старым горадзе. За такую працу ў віленскіх тэлеграм-чатах прапаноўвалі 50 еўраў. Літоўскае правасуддзе на такія дзеянні можа прапанаваць адказнасць да 2 гадоў зняволення згодна з артыкулам 187 Крымінальнага кодексу. Надо проверять контакты, кто это предлагает, есть ли какой-то схожий опыт у ваших коллег и так далее, и так далее. Вот. И, те, которые из Беларуси, очень хорошо понимают, да, что раз уже начал, потом уже отойти становится очень сложно. Літоўская дзяржава заклікае не паддавацца запалохванню, звяртацца ў паліцыю, быць пільнымі ў сацыяльных сетках і падчас дыяспаральных імпрэзаў ды акцыяў. Некоторые люди ни с чего ни с того спрашивают, а где ты живешь, а твой адрес и так далее. Надо эти флажки замечать, делиться с друзьями, то есть и изолировать таких людей, которые спрашивают про вопросы, которые не обязательно им знать.
Пакрысе падпісальнікі дыяспаральных чатаў выкрываюць і прынамсі блакуюць правакатараў. Але не выключана, што неўзабаве могуць з'явіцца новыя, больш дасканалыя і дзейсныя схемы ўцягвання беларусаў замежжа ў злачынныя дзеянні. Юлія Цельпук, Белсат. Дагэтуль няма звестак пра зніклую спікерку каардынацыйнай рады Анжэліку Мельнікаву. Часовыя абавязкі цяпер выконвае віцэ-спікерка рады і памочніца Святланы Ціхановскай Стася Гліннік. У траўні пасля 3 месяцаў ад знікнення Мельнікавай пасада спікера павінна была падысці Гліннік. Аднак у адным з нядаўніх інтэрв'ю нашаму каналу яна заявіла: «Я не згодная на такое, и я буду брать самоотвод, и мы будем обирать спикера». І ти будеш удзельнічаць таксама як асоба, якую могуць абраць? Я не ўпэўненая на сённяшні дзень, ці я буду удзельнічаць у выбарах на спікера. Хутчэй за ўсё не, але я хутчэй за ўсё засталася б віцэ. Я яшчэ не прыняла гэтае рашэнне. Дакладна я ведаю, што ёсць асобы ў Коордынацыйнай радзе, якіх я падтрымала на пасадзе спікера, і мне здаецца, што гэта добры момант, каб аднавіцца. І вось акурат недавно стала вядомае першае прозвішча патэнцыйнага кандыдата на пасаду спікера. Гэта Артём Брухан, намеснік прадстаўніка ў справе транзіту ўлады ў аб'яднаным пераходным кабінеце. І зараз Артём з намі на сувязі. Прывітанне. Добрый день. Можа быць, спачатку давайце паспрабуем вас спытаць, ці ёсць нейкія навіны пра Анжэліку Мельнікаву, калі коратка, можа быць, кожны раз журналісты і грамадства хоча ведаць, ці ёсць нешта новае? На жаль, на дадзены момант ніякіх новых навінаў няма, як я мог сказаць. На жаль, все застаецца ў тым кантэксце, у той сітуацыі, якая была раней. Калі з'явіцца нейкая новая інфармацыя, я упэўнены, што і журналісты, і грамадскасць будзе праінфармавана. Калі вы ўжо абвесцілі пра свой намер ісці на гэту пасаду, відавочна, што вы праводзілі нейкія кансультацыі з іншымі фракцыямі і, напэўна, на сёння маеце пэўную ступень падтрымкі хаця бы ад самых галоўных фракцый, якія складаюць большасць в Коордынацыйнай радзе. Ну, и, конечно, консультации проводились, и наши поплечники в Координаційній раді, такие фракции, как и Европейский выбор, хопіць бояться, за ими проводятся консультации, и я спадзяюся, что яны падтрымаюць мою кандидатуру. Калі можна сказаць пра тое, што Коордынацыйная рада зараз не толькі з-за выпадку з Анжэлікай Мельнікавай, но за розных прычынаў у пэўным крызісе. Не ведаю, ці вы пагадзіце з такой ацэнкай, якая дастаткова распаўсюджана, але што б вы мяркуеце зрабіць, каб з яго выйсці? Вы, як кандыдат на пасаду старшыні, будзеце прапановаць нейкую праграму, можа быць, нейкія асноўныя рысы вы ўжо можаце нам расказаць? Так, у меня есть конкретные кроки, якія я б хацеў зрабіць, калі мяне бяруць на пасаду спікера, але пакуль я агулам скажу, што ключавая задача, якую я лічу стаіць перад спікерам на дадзены момант, гэта забяспечыць устойлівасць інстытута Коордынацыйнай рады, забяспечыць, каб ён працаваў, не гледзячы на тое, якія атакі адбываюцца, ці то на кіраўніцтва Коордынацыйнай рады, ці то на саміх чальцоў Коордынацыйнай рады, бо гэта інстытуалізацыя дэмакратычных сілаў. І вось гэта ключавая задача, на мой погляд, забяспечыць інстытуцыйнасць Коордынацыйнай рады, ну і таксама забяспечыць, ужо, я думаю, можна зараз сказаць пра тое, падрыхтоўку да выбараў у Коордынацыйную раду ў 26 годзе. Ну, а як яна будзе Коордынацыйная рада, допустим, под вашим кіраўніцтвам, больш актыўна себе паводзіць? Можа будзе себе усталёўваць у адносінах з іншымі, скажем, цэнтрамі беларускай палітычнай міграцыі на сёння, ці такую, скажем, актыўную агрэсіўную палітыку вы не прадугледжваеце з вашего боку? Ведаеце, я бы ўсё ж таки хацеў сыходзіць з таго, што ў нас існуе нейкая структураванасць, канфігурацыя дэмакратычных сілаў, дзе ёсць протаўрад, гэта аб'яднаны пераходны кабінет, дзе ёсць прэзідэнт-элект Святлана Ціхановская і дзе ёсць протапарламент, Коордынацыйная рада.
І вось у межах гэтага трохкутніка, як кажуць, і будзе палягацца праца. І калі кажуць пра крызіс у каардынацыйнай радзе, калі кажуць пра нейкую крытыку ў дачыненні каардынацыйнай рады, я думаю, тут трэба проста больш такога палітычнага разумення сітуацыі. Каардынацыйная рада – гэта протапарламент. А што такое парламент? Гэта тое месца, дзе ідзе абмеркаванне розных поглядаў, дзе ёсць дыскусія, дзе ёсць падчас палітычныя канфлікты. І гэта цалкам для дэмакратыі нармальна. Ведаеце, калі кажуць, вось парламент гэта гаварыльня, ну вось так Лукашенко ў свой час сказаў. Я лічу, што каардынацыйная рада – гэта вельмі добрая інстытуцыя, дзе ёсць даволі добрая камунікацыя паміж беларускімі дэмакратычнымі актывістамі, палітыкамі, грамадзянскай супольнасцю. Кожны можа выказаць сваю думку, заслухаць, вынесці на слуханні нейкія пытанні. І гэта ёсць выбудаванне вось гэтага парламентарызму. Бо я ўпэўнены, без аднаўлення парламентарызму ў будучай Беларусі будзе вельмі складана. Таму я лічу, што вось гэтыя размовы пра крызіс у каардынацыйнай радзе, я бы ўсё ж такі, трэба добра разумець ёй месца ў канфігурацыі дэмакратычных сілаў і месца ў разуменні ўвогуле такога інстытута, як парламент. Ну, у вас, у вашай фракцыі, ці нават некалькіх фракцый, якія все-таки аб'яднаныя ў большасць, ёсць сапраўды большасць, але часам прадстаўнікі іншых фракцыяў крытыкуюць, што іх, скажем, запыты ці іхнія выступы ігнаруюцца, не вельмі на іх рэагуюць. Ці лічыце вы, што вось большасць павінна неяк больш актыўна рэагаваць, адгукацца на крытыку, на прэтэнзіі з боку меншасці ў каардынацыйнай радзе? Ці лічыце вы, што ёсць нейкі перакос в гэтым сэнсе? Я думаю, што перакоса няма, ёсць інструменты, ёсць магчымасці меншасці ўплываць на сітуацыю, і гэта нармальна. Проста трэба рабіць гэта. Трэба не толькі публічна артыкуляваць, а выкарыстоўваць гэта інструменты, яны ёсць. Але я думаю, што калі, напрыклад, мяне бяруць спікерам каардынацыйнай рады, я думаю, што можна паспрабаваць знайсці нейкія інструменты, ну, каб тая меншасць, умоўна кажучы, апазіцыя ў каардынацыйнай рады, але гэта умоўна, вельмі умоўна, ну, мела нейкі ці то большы ўплыў, ці то больш магчымасцяў, ці то фіксацыю тых магчымасцяў, якія ў іх зараз ёсць, але яны чамусьці імі не карыстаюцца. Вось я бы так сфармуляваў. Добра, дзякую за размову. У эфіры Белсата быў Артём Брухан, які патэнцыйны кандыдат у пасаду старшыні каардынацыйнай рады. Апакаліптычная карціна. Не працуе транспарт і гандаль, банкаматы і светлафоры. Людзі засталіся без электрычнасці і сувязі. Гэта не галівудскі фільм, гэта наша рэальнасць. На пачатку тыдня еўрапейскія краіны напаткала маштабнае адключэнне энергіі, так званы блэк-аут. Асабліва дасталося Іспаніі і Партугаліі. Пра тое, як еўрапейцы давалі рады без электрычнасці і што стала прычынай блэк-аута, у нашым сюжэце. На гэтым тыдні Еўропу напаткала адно з самых маштабных адключэнняў электраэнергіі ў сучаснай гісторыі. Эпіцэнтрам блэкауту сталі Іспанія і Партугалія. Знікла сілкаванне і на паўднёвым захадзе Францыі, і ў некаторых мястэчках Нямецчыны, Бельгіі і Нідерландаў. Гэта прымушае ўсвядоміць, наколькі мы залежым ад электрычнасці і базавых злучэнняў. Без гэтага мы бездапаможныя. У гарадах была паралізаваная ўся інфраструктура, не працавалі крамы і гандлёвыя цэнтры, светлафоры і грамадскі транспарт. Фактычна спынілася ўся фінансавая сістэма. Акурат у гэты час з візітам у Валенсіі быў беларускі палітык Анатоль Лябедзька. Офіцыянт у нас узяў заказ і тут жа вярнуўся і гаворыць: прабачце, але вось мы можам толькі вас пачаставаць салатам, нейкім печывам, але не гарачай стравай. Таму што вось, ну, здарылася такое нешта нечаканае, мы без святла. Улады Іспаніі і Партугаліі ўзмацнілі кантроль за парадкам, вывелі на вуліцы дадатковыя сілы паліцыі і войска, арганізавалі пункты выдачы дапамогі. Пакрысе намагаліся аднавіць падачу электраэнергіі. Многія аб'екты інфраструктуры, якая скіравана на чалавека, у іх ёсць генератары, і просто прайшоў нейкі час, каб запусціць гэтыя генератары.
Святло ў дамы жыхароў Іспаніі і Партугаліі пачало стабільна вяртацца прыкладна праз 9 гадзінаў пасля адключэнняў. За гэты час людзі ўжо адышлі ад шоку блэкауту і з карысцю правялі вольны ад працы і гаджэтаў дзень. Апакаліптычную карціну гадзінаў без электрычнасці ў сацыяльных сетках малявалі ў асноўным карыстальнікі з эмігранцкай супольнасці, у тым ліку беларусы і украінцы. Міграцыя апошняя, она вельмі спецыфічная. Это людзі, якія бягуць ад вайны і ад рэпрэсій. То бок для іх гэта блізка. І яны больш эмацыйна гэта ўспрымаюць. А Іспанія ўсё ж такі даволі працяглы час жыве ў сітуацыі спакоя, прагназуемасці. І гэта ёсць давер да ўлады. Цяпер ідзе расследаванне інцыдэнту. Сярод магчымых прычынаў адключэння першапачаткова фігуравалі версіі кібератакі і лясных пажараў на поўдні Францыі. Пазней у прэсавай службе партугальскага аператара электрасетак РЭН распавялі, што найверагодней збой адбыўся праз рэдкую атмасферную з'яву. Якія высновы з гэтага? Я думаю, што еўрапейцы стануць крыху лепш разумець Украіну, украінцаў, якія у гэтай фазе жывуць ужо нават не дні, не месяцы, а гады, гэта раз. А другое, 9 гадзінаў можна перажыць, але я думаю, гэта паставіла Брусэль і іншыя еўрапейскія сталіцы перад пытаннем, а наколькі яны маюць гарантыі бяспекі вось ад такіх праяваў, калі гэта, магчыма, будзе на ўзроўні кібератакаў. Ну і зараз мы паговорым з непасрэдным, скажем так, відавочцам гэтага блэкаута. В нашым эфіры Павел Карпалаў, беларус, які жыве в Іспаніі, ў Барселоне. Прывітанне. Вітаю, вітаю. Павел, ну давайте адразу, можа быць, нейкі такі жыццёвыя, проста эмацыйныя рэчы. Ці было страшна, калі ўсё гэта здарылася, паколькі мы жывем в такім свеце, бо невядома было, гэта можа быць дыверсія ці нешта яшчэ больш сур'ёзнае. Ці не баяліся вы таго, што пачнуцца, можа быць, марадзёрствы, пачнуцца, можа быць, крадзяжы, бо Барселона нават паводле статыстыкі і так даволі крымінагенны горад? Так. А от ведаеце, не было страшна зусім. Я не ведаю, чаму так адбывалася, але было некае іншае адчуванне. То бок не было страху, а была такая некая еднасць, і все людзі збіраліся разам на вуліцах і размаўлялі. І ў нейкі момант яны проста перасталі глядзець у гэтыя мабільнікі і вспомнілі, што яны людзі. І не. Было ўсё спакойна, паліцыя працавала мабілізавана, былі валантэры, якія дапамагалі недзе там нейкія вырашаць пытанні людзям, которые не могуць з гэтым справіцца. І все, было все. І гэта праявлялась нейкая салідарнасць, як в такіх момантах людзі пыталіся адзін аднаго, што дапамагчы. Вот вы кажаце, дзівіліся валанцёры, это ж не арганізацыя, валанцёры дзівіліся стыхійна, я так разумею. Ну, я думаю, ёсць нейкія, ведаеце, як у нас так званыя дружыннікі, ці там яшчэ нехта, то бок такія напаўафіцыйныя арганізацыі, якія хуценька мабілізавалі гэтых людзей. А наконт дапамогі, што мяне ўрадзіла ў гэтай сітуацыі? Першае, гэта, што людзі не пабеглі ў крамы, змятаць усё з паліц, а людзі пайшлі ў бары. То бок у кожным кафэ, у кожным бары было ўсё забіта, ўсе тэрасы былі поўныя людзей, і людзі сядзелі, размаўлялі паміж сабой, і ўсё было добра. Это первое. А другое... Говорите. Добра. А другое, што мяне вельмі моцна ўразіла. Я якраз ішоў з працы і ішоў пешшу. 2 гадзіны праз усю Барселону. І гэта было адчуванне, што людзі настолькі самаарганізаваліся, што не было ніякай панікі, не было ніякіх там гудкоў аўтамабіляў. То бок не працавалі святлафоры, не працавала метро. Вельмі дрэнна працаваў грамадскі транспарт, таму што вялікая колькасць людзей, іх трэба перавозіць неяк. Але ўсё спакойна, ўсё чынненька. Пешаходы ідуць, пропусцілі машыны, праехалі, пропусцілі людзей. Кожны у іншага пытаецца, ці трэба дапамагчы. І так вельмі ўразіла мяне гэта.
То бок Але вось я якраз лічу, в што сацыяльных сетках можна было пабачыць такія меркаванні, вот наконт таго, што вы казалі, што няма ніякай панікі, што людзі па-рознаму рэагавалі, скажем, карэнныя іспанцы, карэнныя жыхары, і людзі, которые, ну, недавно, не так давно там жывуць, ну, беларусы, украінцы, расейцы з постсавецкіх краінаў, што іх было больш праяваў панікі і нейкага хвалявання. Ці вы гэтае назіранне пацвердзіце, ці так сапраўды было? Ну, слухайте, ну мы все с таким тревожным бэкграундом, скажем, приехали из наших краін. Тому так, у выпадку любой ситуации, якая выходит за межы звычайнай, ну, у наших людей починається паніка. Іспанцы крышачку по-іншаму глядзяць на свет, і гэта іх транкіла тотальная і маньяна, яна спрацавала, і мне здаецца, спрацавала плюс в этом. Другое пытанне, што калі будзе сур'ёзная гісторыя, может быть, люди не поспеют мобилизоваться так, как треба, и, ну, и принять некие меры, а будут столей сидеть и песни спевать. Ну, а уже ёсць меркаванне, што это было, сапраўды уже все адвергнуты, ну, скажем, першыя такія меркаванні, што, можа быць, гэта дыверсія, уже кропка пастаўлена, ці, можа быць, палітыкі, ну, бояться штосьці нам сказаць, ці ёсць упэўненасць тым, што іспанская, ну, скажем, улада кажа праўду пра гэты інцыдэнт? Дык наколькі я разумею, афіцыйнай версіі адзінай дагэтуль няма. То бок не ёсць нейкія меркаванні, што гэта можа быць адно, можа быць іншае, але сказаць, што вось гэта адбылося таму што, ну, я такой версіі не чуў пакуль што. Дякую, Павел, за ваше назіранне, за вашу ацэнку. Павел Карпанаў, беларус, які жыве ў Барселоне, расказаў нам пра тое, як людзі рэагавалі на блэкаут у Іспаніі, які адбыўся ў пачатку гэтага тыдня. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які можна перайсці праз QR-код на вашых экранах. З захаваннем бяспекі падпісвайцеся і чытайце. Таксама зазірайце на інтэрнэт-старонку belsat.eu. А ўжо зараз прэзентуем артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня падрыхтавалі нашыя калегі. Belsat онлайн праз імгненне. Ці ведалі вы, што ўлады ваўсю майняць крыптавалюты на берозаўскай ДРЭС? Найбуйнейшая ферма існуе ўжо больш за 2 гады. І падавалася б неблага, сучасна, але журналіст нашага сайту Алесь Наваборскі расклаў па палічках, што не так з гэтым праектам. Дзяржаўны тэлеканал СТВ расказаў, як у Белаазёрску, дзякуючы кітайскаму інвестару, паўстала найбуйнейшая майнінг-ферма. Летась каля 20% энергаспажывання цэлай берасцейскай вобласці пайшло на яе працу. Маўляў, раней гэты рэсурс выцякаў упустую, а цяпер жа на ім зарабляюць, заўпэўнілі прапагандысты. І таму ў планах нават пашыраць праект. Вось толькі ці можна на ім зарабіць, бо кошт крыптавалюты залежыць ад шэрагу фактараў, цэнаў на электрычнасць, курсу біткоінаў ды іншага. А ў нашай краіне тарыфы вызначае Савет міністраў. З усімі акалічнасцямі калега падлічыў, што прыбытковасць такога праекту сумнеўная, а да таго ж можа парушаць санкцыйныя абмежаванні. Беларуская песня года. Пафасна і максімальна багата, але без якіх-кольвек сюрпрызаў і новых твараў на сцэне. Калегі з belsat.eu зрабілі падрабязны разбор галоўнай музычнай прэміі нашай краіны. Александр Саладуха, Жанет, Герман Титоў, Алена Ланская ды шмат іншых прадстаўнікоў беларускай эстрады, што звыкла прымаюць удзел у дзяржаўных канцэртах, заспявалі і на сёлетняй песні года Беларусі. Да выступаў кожнага пільна прыгледзелася журналістка сайту Тэса Анейда. Што ж заўважыла нашая каляжанка? Прэмія мала чым адрознівалася ад падобных, нават 10-гадовай даўніны. Бальшыня песен аўтарства нявесткі Лукашэнкі, Ганны Сялук. Вядома, усе па-расейску і ці то пра любоў, ці з рэлігійным кантэкстам. Адзіную ж песню на беларускай мове з этнічнымі матывамі выканала Невіка. Запрашаем і вас паглыбіцца ў атмасферу сучаснай эстрады. Чытайце артыкул «Нізкі мастацкі ўзровень». Падчас сустрэчы ў Валгаградзе паміж Лукашэнкам і Пуціным раптоўна ўзнікла пытанне пра выкарыстанне еўрыйскай стужкі ў Беларусі. Лукашенко пераконваў, што яна не забароненая, але з улікам гісторыі яе ўтварення не тое, каб рэкамендаванае для ўжывання.
Калегі з YouTube-рэдакцыі пацікавіліся ў гледачоў, як яны ставяцца да гэтага расейскага сімвалу. 80% рэспандэнтаў, то бок абсалютная бальшыня, выказаліся негатыўна што да выкарыстання георгіеўскай стужкі ў Беларусі. Маўляў, яе варта забараніць. Усяго 5% нашых гледачоў не бачыць нічога дрэннага ў гэтым сімвале. 15% удзельнікаў галасавання, дык і ўвогуле абыякава. Калі вы яшчэ не падзяліліся сваім меркаваннем, шукайце апытанне на YouTube-канале Белсат Лайв. Анамальна цёплае надвор'е і радуе, і нясе небяспеку. Раней прачынаюцца паразіты, напрыклад, кляшчы. Калегі з рэдакцыі падрыхтавалі для вас відэо з карыснымі парадамі, як правільна абараніць сябе пры прагулках у лес ці гарадскія паркі. Вашай увазе ўрывак цалкам за ролік можна паглядзець у нашым інстаграме. Пакуль у Беларусі забараняюць выкарыстанне дронаў для насельніцтва, робячы выключэнне толькі для ваенных і сілавікоў, у Кітаі беспілотнікі становяцца часткаю светавога шоу, якое ўвайшло ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Неверагодныя па сваёй прыгажосці відовішча заўважылі калегі з СММ-рэдакцыі. Не можам не падзяліцца з вамі. Дзякуй, што былі з вамі, што глядзелі студыю Белсат, дзе мы абмеркавалі асноўныя тэмы і вынікі тыдня. За развіццём падзеяў сачыце ў нашых іншых праграмах. З вамі быў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.